Новым годом, мои сябры! З новым 2025 годом. Глядзіце адбіўку, потым працягнем. Што мы там будзем рабіць, даведайся трохі пазней. Карацей, што мы будзем рабіць у гэтым годзе з Construction сімулятарам? Канцэртную пляцоўку пабудавалі, фонтан нейкім чынам тут сам з'явіўся. Хаба. Вось так, мы не выдавалі, купацца любім. Давайте глядзець на мапу і выбіраць наступны наш заказ. Так, бачце, у нас тут ёсць аглядальная платформа. А чаму б і так? А мне вельмі прываблівае такія рэчы. А ну сюды хадзі. Выдатна. З кімсьці паразмаўляць трэба ці не? Слухайце, такое адчуванне, нібы трэба паразмаўляць. Давайте зараз знойдзем, як да яго дабрацца. Так, вось ён наш заказчык. Пытанне, а як сюда даехаць? Трэба будзе шукаць гэты шлях яшчэ, слухайце, бо я пешкі сюда прыйшоў. Добра, бяром нашу замову. A castle must also be able to finance itself successfully year-round. Nothing is a greater draw for tour groups and visitors than a breathtaking view. The plans call for a large and sturdy observation platform. I talked to the structural engineer, who also thinks that this will be a major challenge on the uneven terrain. You'll probably have to work both from the top and the bottom of the slope to install the heavy platform so it's solid and safe against the mountain. Best of luck to you. Так, вось цікава, здача, зрэчы, сапраўды правы, а як мне ўвогуле і там, і тут быць, карацей, ага, во, лесвіца ёсць, бачыце, сходы ёсць. Не драбіна, але сходы ёсць. Магчыма, прыйдзецца туды-сюды ездзіць. Не то, каб ездзіць, а бегаць. У гэтай гульні. Асабліва так не наездзішся. Так, і, слухайце, яшчэ пытанне. Дзе усталёўваецца кран? Бо я бачу, што тут зона для выгрузкі, так? Сюды трэба грузы гэтыя дастаўляць, але ж дзе ставіць кран? Давайте паглядзім зверху, ці ёсць там нешта карыснае. Так, зразумела, пляцоўка пустая, гэта азначае, што месца для крана адпаведнага няма, то бок трэба будзе, калі працаваць з кранам, то толькі з колавым кранам. Так, што ад нас патрабуецца? Нам трэба, па-першае, прывезці металічныя элементы, а для гэтага нас патрабуецца наш ман, і яшчэ да гэтага ўсяго трэба будзе сюды прыцягнуць наш жоўты кран. Гэта я і хачу зрабіць адразу. Шукаем, вось ён. Зараз мы на ім адразу тэлепартанемся на месца працы нашае, вось сюды. Бум, нас проста сюды кінулі. Так, што яшчэ? Паколькі тут у нас зона будоўлі, я мяркую, яна будзе вось з таго боку, то кран мы паставім недзе тут. Кран мы поставим тут приблизно так. Калі приедем на мане, то вось сюды разгрузим у гэты бок. Ну а там, калі што, будем бачыць ужо, як у нас пойдзе, добра? Так, ну і як заўсёды, пад добрую музыку мы просто скочым у ман, едем у краму. Крама, дарэчы, недалёка, як вы памятаеце. Ну і хуценька ўсё вязем на нашае месца працы. Паехалі!
Усё выклалі і трэба зараз прыбраць наш ман. Я мяркую, што гэта можна будзе зрабіць проста вось такім чынам. Ой. Ой-ой-ой, так. Трэба вылазіць адсюль вось так. Так, і неяк вырулёўваць. Ага, усё. Зараз мы гэта прапаркуем на нашу паркоўку, якая тут наверсе ёсць. Мы яе праязджалі, карацей. Я хіба што гэта падрэжу. Для вас будзе імкненне. Так, выдатна прапаркаваліся. Трэба зараз залезці ў наш кран, які тут знаходзіцца непадалёк. І, так бы мовіць, ацаніць абстаноўку. Бо я бачу, што ад нас патрабуецца... Так, ёсць. Ад нас патрабуецца, каб мы свідравалі глебу. Мінулы раз, дарэчы, гэта прынесла мне толькі праблемы. Бо забагавалася. Паглядзім, як зараз будзе. Прыйдзецца арандаваць тэхніку, па-першае, па-другое. Карацей, вы ўсё пабачыце. Калі атрымаецца, то ўсё будзе добра. Калі не, то проста, як і ў мінулы раз, мы гэты эпізод мы проста скіпнем. Так, карацей, нічога з гэтага не атрымалася. Бачыце, яно зноў падвісла ў нас на самым акрайчыку. Не хапае зусім трошачкі. Каб завершыць вось гэты этапы, можна было прыступаць да другога этапу. Такім чынам мы пойдзем зараз у нашы кантракты. Сюды. І вось гэты этап, яго проста трэба будзе скіпнуць. Так. З'язджаем. Так, яшчэ одна дзірка патрэбная. Не, я нават не буду гэтага разглядаць. Мы гэта проста зноўку скіпнем. Нічога добрага ў гэтым няма, але, па-іншаму ніяк. Па-іншаму ніяк, на жаль, багуе. Зашмат праблемаў у гэтай гульні ёсць. Давайте павернем гэтую прыладу, якая нам больш не патрэбная. Так, выйсці трэба. Сюды і дзе ж ёсць. Усё, так, далей нас чакаюць металічныя бэлькі. Нам трэба скопнуць у наш кран і перанесці сюды металічныя бэлькі, якія трэба спачатку перасунуць. Like, ooh.
далей мы пераставілі ўжо ўсе гэтыя канструкцыі, трэба зараз трошачкі яшчэ. It goes like I never thought I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain. Only one that I'll be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like Так, наступная у нас задача таксама звязана з пераноскаю, таму нікуди не вылазім, просто сядзім у нашым кране і цягаем вось гэтыя палеты металічных элементаў. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, messed up and I'm haunted. Jealous. I'm Ну-ка, што гэта за Enterprise USS атрымаўся ў нас? Так. Усё? Ды няўжо ж усё. Чакайце. Нам трэба падняцца наверх, бо ён там стаіць. Я маю на ўвазе наш заказчык. Давайте падымемся. Ну, Хапе. А, не Хапе, гэта хто? Інвестор? Што ён тут забыў? Okay, fine, you won. I honestly didn't expect that. I absolutely believed that you would fail with this project, but okay, whatever. I'm a fair opponent, and I know when I'm beaten. To be honest, I didn't think you had what it takes to follow through with this, but you really delivered. I have to respect that. In the future, I'll stay away from the castle and steer my interests elsewhere. Maybe we will work together on something else in the future. Не хацелось тут на яго рэчы працаваць. Такая слізкая асоба. Я нібы па гэтым, па пластыку бегаю, правда, не? Дзіўна троху. Так, давай, Хапе, давай, з табой паразмаўляем. From up here, it's almost a majestic view. The castle has been a local landmark to the residents for generations, and it would have been a shame to lose it to the investor. With your rescue campaign, you preserved something very precious for this city, and we all want to thank you for this. The entire project was considered beyond our reach. But I always had faith, because with the right team, anything is possible. You really showed the city and our opponents that your word could be relied on, and, to be honest, I'm pretty proud of that. I recently said that I wanted to retire, but you somehow inspired me to keep going a little longer. There are still projects and operations out there just waiting to be tackled by experienced construction professionals like us. I just got an interesting call. We're needed elsewhere. Ну, мне падаецца, гэта цудоўны пляцок. Паглядзіце, як яна ноччу выглядае. З сіняю гэтую падсветкаю. Супер,
Слухайце, нечакана прыгожа выглядае. Ну, дарэчы, кран не так ужо і добра выглядае на гэтым фоне. Ну-ка. Гэта максімальнае аддаленне, якое я магу зрабіць. Ну, няблага ўначы паглядзіце, як гэта ўсё. Ды і пры гэтым яшчэ глядзіце, тут відок на парк, на горад, вось там вежа гэтая, дзе мы падаеце звон, гэта усталёўвалі новы. Ну, слухайце, вельмі прыемна атрымалася, файненька. Я б сказаў, нават файна. Добра, я лічу, што на гэтым мы можам сённяшнюю серыю скончыць, спадзяюся, яна вам спадабалася. Я, дарэчы, даведаўся нешта новае, як усталёўваюцца гэтыя элементы. Да прыклад, быў вельмі здзіўлены з шкелету, які вось з'яўляецца падмуркам для гэтых вось пласцін, так, для гэтай падлогі. Я лічу, што там усё значна складаней, можа нават і бетон будзем заліваць, але па факце ўсё даволі проста выглядала. Так, зборка гэта і гэтак далей. Прыемны здзіўлены, дарэчы, быў. Нешта новае нават даведаліся, пакуль мы дагледзелі да канца гэтае відэа. Ну, а цябе асабіста зноў хачу вас павіншаць з надыходам 2025 году, якога мы чакаем, як заўсёды, увесь год толькі адсвяткавалі, а ўжо мроем аб тым, што мы будзем рабіць ажно да канца гэтага і на пачатку 26-го. Зычу вам ад усяго сэрца толькі самага добрага, самага шчырага, самых лепшых сяброў, самых лепшых кліентаў, ці што там у вас ёсць. Каб дзеткі і вы самі былі здаровыя, ну і шчаслівыя абавязкова. Добра, мы з вами пабачымся ў наступных відэа і на стрымах ужо вельмі хутенька. А на сённяшні дзень гэта ўсё. Дзякую вялікі за прагляд, за вашы падпіскі, падабайкі. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і ўсім пакуль.